Надзея Ясмінска. Круглыя казкі. Смоўжачка, якая марыла пра баль. Жыла ў адным садзе вельмі цікаўная панічка Смоўжачка. Пакуль іншыя смаўжы сядзелі сабе на галінках, тая няўседа поўзала і поўзала. Яна пакаштавала кожны садовы лісток, спазнала пах кожнай кветачкі. Але гэтага ёй было мала. Смоўжачка хацела пабачыць свет і перш за ўсё трапіць на каралеўскі баль. Здавалася б, нязбытная мара, але неўзабаве выпала шчасце. Сын караля надумаў ажаніцца. Ён шукаў нявесту мілую і разумную, але галоўнае вясёлую, таму што сам любіў жарты і розыгрышы. З тае прычыны ў палацы ладзілі ажно 3 балі, каб прынц мог патанчыць з усімі прыгажунямі каралеўства. Запрашэнне атрымала і юная гаспадыня саду. Яна пашыла сабе модную сукенку, падабрала да яе чаравічкі, торбачку і дыядэму. Дзяўчына хвалявалася перад балем і не заўважыла, што на адным чаравічку адарвалася спражка. Затое гэта убачыла Смоўжачка і адразу зразумела: вось ён, шанец. Пакуль гаспадыня прыбіралася, Смоўжачка запаўзла на чаравік і прыкінулася спражкай. Бліскучая ракавіна сапраўды нагадвала каштоўны каменьчык, ніхто нават не заўважыў падмены. Вось так цікаўная Смоўжачка апынулася ў каралеўскім палацы. Але, на жаль, яна амаль нічога не ўбачыла, толькі іншыя чаравікі ды шапаткія падолы сукенак. А як пачаліся танцы, Смоўжачка скурчылася ад страху і нават уцягнула рожкі, бо танцоры часам трапляліся няўклюдныя, і дзяўчына ледзь паспявала прыбіраць нагу, каб на яе не наступілі. Першы баль скончыўся, і Смоўжачка вярнулася ў сад. Яна была расчараваная, але здавацца не збіралася. Не буду больш такой дурненькай, выберу бяспечнае месца. На другі баль Смоўжачка паехала ўжо на торбачцы. Цяпер яна выдавала сябе за круглую зашпільку, але ўсё адно нічога не атрымалася. Дзяўчына пакінула торбачку на крэсле і пайшла танчыць. А бедную Смоўжачку закідалі шалямі, і пакуль яна з іх выблытвалася, настаў час ехаць дадому. Заставаўся 3-й каралеўскі баль, апошні. Тут ужо нельга памыліцца, пастанавіла Смоўжачка. Яна набралася смеласці і ўзлезла. Куды б вы думалі? На дыядэму, так высока і навідавоку, але чаго не зробіш дзеля мары. Гэтым разам Смоўжачка разгледзела ўсё: і спадарень у прыгожых сукенках, і багата апранутых спадароў, і нарэшце самого прынца. Ён упершыню запрасіў гаспадыню саду на танец, і тая трохі сумелася. Затое Смоўжачку так і распірала ад гонару. Якая цудоўная штучка ў вашых валасах, заўважыў прынц. Дзякуй, ваша міласць, адказала дзяўчына, якая падумала, што гаворка ідзе пра дыядэму. Я надзела яе менавіта для вас. Тут Смоўжачка варухнула рожкамі. Дык яна сапраўдная, здзівіўся прынц. А я думаю, з чаго яна зроблена? Вось гэта жарт, як добра вы мяне разыгралі. Пасля 3-го балю каралевіч ужо дакладна ведаў, хто стаўся ў ягоным сэрцы. Вядома ж, юная гаспадыня саду. Яна была прыгоженькай і разумнай, ды яшчэ такой жартаўніцай. Больш ніхто не дадумаўся наведаць каралеўскі палац з жывым смаўжом у валасах. Неўзабаве згулялі вяселле, і шчаслівыя прынц з прынцэсай выправіліся ў падарожжа. Зразумела, што за імі паехала наша няўрымслівая Смоўжачка, якая паважна сядзела на кароне гаспадыні. Яна пабыла тут і там, пабачыла шмат розных мясцін і, задаволеная, вярнулася ў свой сад. Цяпер я ведаю, сказала Смоўжачка, у свеце добра, а дома лепш. І смаўжы на галінках былі цалкам з ёю згодныя.